2000 чытачоў і 122 супрацоўніка. У фондах каля мільёна кніг, перыёдыкі, дакументаў і матэрыялаў. А пачыналася ўсё з 12 супрацоўнікаў і 15 тысяч тамоў у 1940-м. Сёлетні юбілейны год для абласной бібліятэкі выдаўся багатым на падзеі. Весной сотрудники областной библиотеки подготовили и провели цикл тематических занятий «Брестская Библия. Шедевр белорусского возрождения». Совместно с радиостанцией «Город ФМ» телерадиокомпании «Брест» был реализован проект «Читай и слушай», в рамках которого заведующие структурными подразделениями областной библиотеки в прямом радиоэфире в программе «Экслибрис» рассказывали о сервисных услугах и возможностях своих отделов. Побач з друкаванымі выданнямі бібліятэка прапануе і электронныя бібліятычныя рэсурсы. Сёння імі карыстаецца трэць з больш чым 48 тысяч чытачоў. А з наступнага года з'явіцца магчымасць выкарыстання базы перыядычных выданняў «Іствью». Сярод юбілейных мерапрыемстваў бібліятэкі прэзентацыя манаграфіі літаратуразнаўцы і культуролага, намесніка генеральнага дырэктара Нацыянальнай бібліятэкі Беларусі Александра Сушы, асэнсаванне шэдэўра «Берасцейская Біблія». Аўтар сабраў вынікі навуковага даследавання самага вялікага выдання Беларусі 16-18 стагоддзяў. Берасцейская Біблія – адзін з самых яркіх кніжных прыкладаў Беларусі, адзін з самых складаных, найменш вывучаных і асэнсаваных самімі беларусамі, адзначае аўтар. Нам до недавнего часу больше рассказывали доследчики с Польши и России про Берасцейскую Библию, чем мы могли сами зразумець и себе сказать. Мне падаецца, уже сегодня Берасцейская Библия стала феноменом беларускага культурнага жыцця. Беларусы яе ўспрымаюць як частку нашай культуры і спадчыны. І цяпер ужо прыспеў час патлумачыць на навуковым узроўні самім сабе, чаму гэта так, чаму мы маем падставы ганарыцца Берасцейскай Бібліяй. Арыгінальны фрагмент старажытнага фаліянта – цэнтральны ў музейна-выставачнай экспазіцыі аддзела рэдкай кнігі, які, дарэчы, пачаў сваю дзейнасць сёння. Аддзел быў ператвораны з аднайменнага сектара. Зараз яго фонд налічвае больш за 2,7 тысяч экземпляраў дакументаў і кніг, пачынаючы 16 стагоддзя. Будем проводить многочисленные экскурсии для различных читательских групп, будем знакомить наших гостей, наших читателей с редкими, ценными, уникальными изданиями, которые хранятся в фонде нашей библиотеки. Ну, кроме того, мы планируем, что со временем мы будем приобретать новые какие-то уникальные издания, новые раритеты и будем пополнять, дополнять, видоизменять нашу экспозицию. Пад новы аддзел быў зроблены рамонт памяшкання, закуплена спецыяльная мэбля для захоўвання і экспанавання рарытэтаў, а таксама неабходнае абсталяванне для падтрымання аптымальнага тэмпературнага рэжыму і вільготнасці. Усё гэта падарунак да 80-годдзя бібліятэкі ад управлення культуры Брэсцкага аблвыканкама. Областная Брестская библиотека занимает достойное место. Это жемчужина, наверное, библиотечной системы нашей республики. У них очень много разных начинаний. И одна из них вот этот отдел редкой книги. И очень хорошо, что помимо официальной помощи со стороны властей у нас есть большие планы для реконструкции этой библиотеки. Уже много сделано. Будем продолжать. На працягу гадоў Брэсцкая абласная бібліятэка займае ганаровае месца сярод культурна-асветніцкіх устаноў рэгіёна. З'яўляецца удзельніцай шматлікіх яркіх праектаў і праграм, накіраваных на захаванне нацыянальнай спадчыны. Анастасія Кузіч, Тыгран Акапян, телерадиокомпания «Брест».